Бяда не ходзіць адна. Рыхтуйцеся зацягваць паясы, бо нават Лукашенко публічна прызнаў трагічны стан эканомікі Беларусі. З вами Вольга Старасціна і навіны з будучыні. Катастрофа ў прамысловасці. Лукашенко прыдумаў, як зрабіць яшчэ горш. Выполняйте. Заробкі не вырастуць. Мы находимся в очень сложной, по крайней мере, непростой ситуации. Дыктатар супраць росту нашых доходаў. Время почти военное. Падрыхтоўка да мабілізацыі і вайны? На вайсковых зборах мужчынам, адарваным ад сям'і і працы, выдадуць па 8 патронаў і пакажуць кіно. Хто вінаваты і што рабіць? Лукашенко нарэшце знайшоў адказы на гэтыя пытанні. І не толькі адказы, але і спосаб, як усё памяняць у краіне. На самай важнай нарадзе года з урадам і найвышэйшым чынавенствам Лукашенко гэта сказаў тройчы. Сегодня поняли. Мы теперь поняли. Понимаем, что делать, куда идти. Сказаў тройчы, каб і мы зразумелі. Ніколі і нічога добрага не было па Беларусі, каб не Лукашенко. Толькі там, дзе ступае нага правадыра, з'яўляюцца добрыя дарогі, узорныя гаспадаркі, прыбытковыя прадпрыемствы, чысціня і парадак. Але цяпер з хворую нагою ён ужо не хадок. А менш візітаў значыць больш бардака ў краіне. У студзені Лукашенко калгасы не наведваў. Так чего дохнет скот? Установили очередной антирекорд. 19 200 за один месяц. Вы не сенажом, а гниложом кормите скотину. Сколько подохло свиней и кур. І на заводах ён не з'яўляўся. Спад в промышленность. Падение выпуска ключевых товаров. Усё добра толькі ў адным – у хакеі. Лукашенко хоць ужо і не яздок, але на лёд неяк выкаціўся. І от цуд ягоная каманда адразу перамагае. Ва ўсім іншым у краіне правал. Провал января года говорит о том, что и будет очень непросто. І гэта яшчэ аптымістычная ацэнка, бо флагманы беларускай вытворчасці ў глыбокім крызісе. Не зарабляюць яны, бяднеем мы. Атлант, Гумсельмаш, МТЗ, МАЗ и так далее. БМЗ оказывается в черном списке, как и все остальные. 40 лет назад было брошено семя, из которого вырос белорусский металлургический завод. БМЗ – стальная опора Беларусі. Яго пабудавалі ў 80-е пад ключ італьянскія і аўстрыйскія адмыслоўцы. Абсталяваны паводле апошняга слова тэхнікі, ён не меў аналагаў на постсоветскай прасторы. Это было время поиска и реализации множества амбициозных и новаторских решений. И вот результат. Замежныя спецыялісты з'ехалі, пад айчынным кіраўніцтвам прагрэсіўны завод трапіў у крызіс. Але так было да моманту, пакуль на яго не ступіла нага Лукашэнкі, які перадаў прадпрыемству узятыя з кішэні іншых беларусаў 25 мільёнаў долараў. У 90-е гады велізарная сума. Я не жалею усилий всего государства, всего народа. Не жалею того, что было вложено в этот завод. Заводчане далі за гэта Лукашенку значок «Ганаровы працаўнік БМЗ». Пазней шчодры Лукашенко зноў сыпануў нашымі грашыма. За последних 12-14 лет было вложено очень серьезные инвестиции в предприятия, больше миллиардов долларов. Але больш значок яму на прадпрыемстве не давалі, бо менавіта праз ягоную палітыку ў 2022 годзе на БМЗ наклалі санкцыі. Яно страціла заходнія рынкі і прыбыткі. Цяпер велізарны завод працуе не на поўную магутнасць. Больш за тое, ён нават не можа разлічыцца за электраэнергію, газ і цяпло. Але вінаваты не Лукашенко, а дырэкцыя прадпрыемства. Не думайте, что за вас кто-то будет решать ваши проблемы. А вы будете ссылаться на то, что у вас не то санкции, не то еще какая-то зараза. Правадыр зрабіў геніяльную выснову. Змагацца трэба не з гэтаю заразою, а з яе ахвярамі. Адрубаць галовы дырэктарам падсанкцыйных прадпрыемстваў. Бо гэтыя галовы лепш за іншых ведаюць, праз чые рашэнні ўсе буйныя прадпрыемствы Беларусі ў крызісе. Что с ними делать, с директорами этими, вы знаете. Я публично вам не говорю, что с ними делать. А што будзе, калі ўсе гэтыя дырэктары пачнуць казаць праўду ды абвінавачваць вінаватага ва ўсім гэтым Лукашэнку? Колькі ён пратрымаецца на пасадзе? Дыктатар пастанавіў не чакаць і сам кінуўся ў атаку. Праўду расказваць, як усё кепска ў эканоміцы. Толькі ў праўды гэтай мэта не палепшыць сітуацыю, а павялічыць рэпрэсіі. Я горжусь своей страной и точно знаю, что у нее достойное будущее, которое мы построим вместе. Выявілася, што ўсё, што Лукашенко казаў раней, падман.
Приукрашивать ничего не надо. Цяпер жа ён сам апавёў, што ў Беларусі сапраўдная катастрофа ва ўсім. На складах фактически заморожена продукция на 4 миллиарда долларов. Но ведь по производительности труда мы в 2-3 раза отстаем от развитых стран. К высокотехнологичным промышленным производствам нельзя отнести даже 10% от имеющихся. А што самае страшнае, у пяцігодку якасці беларусы выпускаюць няякасную прадукцыю. Комбайн приехал на поле, остановился. Разные причины отказа у каждого второго гарантийного комбайна. Дефектность увеличилась почти на 40%. Рухавік беларускай эканомікі машинабудавання буксуе. Партнеры на внешних рынках уже не так охотно приобретают нашу технику. Каждый год жалобы на дефекты и пачки рекламаций. І нават Менскі аўтамабільны завод губляе абароты. У 90-е гады масу зняўся дзякуючы супрацы з нямецкім аўтапрамам. При участии наших друзей мы сделаем очередной решительный шаг в поддержании высокого уровня отечественного машиностроения. Калі прадпрыемства пачало прыносіць прыбытак, супрацу з немцамі разарвалі. Контракт закончился, я им пожал руку, сказал спасибо, дальше мы будем развиваться сами. Пажынаць лаўры поспеху Лукашенко вырашыў адзін. МАЗ – это лицо нашей страны. Усё, што добрае, гэта, канешне, толькі дзякуючы Лукашэнку. Далей машынабудаванне рухалася пад ягоным кіраўніцтвам. Аўтобусы МАЗу пачалі гарэць, а троллейбусы біцца токам. Я только становлюсь, хамлизе была, а вода аж проводник тока, и меня всего начало из-за этого бить. Можа, навінкі МАЗу будуць больш удалыя. Напрыклад, цяжкавік МАЗ-6430, аўтадом МАЗ-Купава і аўтобусы трэцяга пакалення. Ёсць ідэі, ёсць новы завадскі будынак, попыт на прадукцыю, але не хапае адмыслоўцаў, каб зрэалізаваць планы. Цяпер на МАЗе шукаюць каля 2000 працаўнікоў. Слесарам і токарам прапануюць заробкі ад 1600 рублёў, электраманцёрам ад 1800, а электразваршчыкам ажно ад 2100. Дайшло да таго, што генеральны дырэктар МАЗу папрасіў міністра прамысловасці пазычыць 397 рабочых для выканання квартальнага плану. А можа, проста заробкі ўзняць, і людзі пацягнуцца. Усё ж цяжкія ўмовы працы, шум, пыл, фізічная нагрузка. Але Лукашенко супраць, каб налічвалі годную аплату. Рост реальной зарплаты опережает производительность труда. Темп производительности труда 101%, реальные зарплаты 109%. Ён прапануе тым, хто застаецца на прадпрыемствах, яшчэ больш працаваць. Так, может, надо увеличивать отдачу? Если кадры держите, кадры должны упираться и работать. Працоўных не хапае, частка людзей страціла працу праз палітычны ціск, частка з'ехала за мяжу. Пакупнікоў прадукцыі таксама менш. Пасля пагаршэння адносінаў з заходнімі краінамі рынкі звузіліся. Гэта наступствы палітычных рашэнняў Лукашэнкі. Откровенно говорим о наших недостатках. И я в том числе, что вообще никогда не принято делать ни в одном государстве. Не прынята, бо ў іншых дзяржавах прэзідэнты, калі нарабілі памылак, сыходзяць. Лукашенко ж сабраў цэлую залю дзяржслужбоўцаў, каб іх абвінаваціць ва ўсіх правалах. Уже третий вице-премьер Петкевич, Петришенко, Караник просто буксуют. Министр промышленности провалил качество техники. То куда смотрят так называемые начальники управлений, советники и прочее. Усеяны ягоныя прызначэнцы, людзі ягонай каманды, а каманда – адлюстраванне кіраўніка. Калі вы згодныя з гэтым, а таксама калі хочаце нас падтрымаць і для вас гэта бяспечна, то пастаўце нам лайк пад відэа на YouTube-канале Белсат Лайф. Такога ў Беларусі яшчэ не было ніколі. І тут на табе. Людзі запалоханыя, эксперты б'юць трывогу. Няўжо ідзе падрыхтоўка да мабілізацыі і будучай вайны, дзеля чаго зладзілі тэрміновыя вайсковыя зборы. Вайсковыя зборы ў нас ладзяцца рэгулярна, але сёлета ёсць змены. Калі раней збіралі на 17, максімум 35 дзён, то цяпер ажно да 60 дзён. А яшчэ раптоўнасць. Многіх мужчынаў забіраюць адразу, як толькі ўручаць позву. Сроки прибытия военнообязанных на предварительные пункты сбора с момента получения повестки минимальны и могут составлять менее суток. У рэдкіх выпадках ад збораў могуць вызваліць, але трэба даказаць прычыну. Несовершеннолетний ребенок, катаясь на горке, сломал руку. Его мать в это время находится в командировке. Предоставив все подтверждающие документы, военным комиссаром было принято решение освободить этого военнообязанного от прохождения военных сборов. Калі вы студэнт ці бацька 3 непаўналетніх дзяцей, вас на зборы не забяруць. Вызвалены ад гэтай нечаканасці і самыя важныя людзі ў краіне, без чыёй працы аніяк.
дэпутаты і дэлегаты ўсебеларускага народнага сходу. Чым жа адарваны ад працы і сем'яў мужчыны займаюцца на зборах? Так, внимание, головные уборы снять, противогазы нести. Газы. Такія трэнаванні адзінкавыя за ўвесь час на зборах, як і стрэльбы, на якіх выдаюць ажно 8 патронаў для аўтамата і 3 для пісталета. Пасля мужчынаў пагоняць на канцэрты, а яшчэ дзеля праверкі трываласці пакажуць фільм прапагандыста Григорія Заронка пра душу сілавікоў. Большасць часу мужчыны правядуць без вайсковых заняткаў. Кормят отлично, проблемных вопросов нет. 60 дзён адрыву ад вытворчасці ў краіне, дзе і так кадравы голад. За тыя дні, што прызыўнік не працаваў, яму выплацяць сярэдні заробак, а прадпрымальнікі, самазанятыя і беспрацоўныя, атрымаюць ад дзяржавы 15 базавых велічыняў, або 675 рублёў. Навошта цяпер такія выдаткі, калі ўладу ўвесь час падкрэсліваюць, што Денег нет денег. у Лукашэнкі некалькі мэтаў: прадэманстраваць Расіі свой удзел у саюзнай ваеннай палітыцы, панерваваць суседнія еўрапейскія краіны, а таксама папалохаць беларусаў, патэнцыйных унутраных праціўнікаў рэжыму. У нас гвалтам, а, напрыклад, у суседняй Польшчы добраахвотна. Там прыдумалі праграму «Трэнуйся з войскам». Пры жаданні палякі запісваюцца на базавыя курсы вайсковай падрыхтоўкі. Заняткі праходзяць па суботах у вайсковых частках. Прафесійныя інструктары навучаюць абыходжанню са зброі, рукапашнаму бою, выжыванню, першай дапамозе і дзеянням у крызісных сітуацыях. І варта адзначыць, што праект гэты карыстаецца вялікай папулярнасцю. Калі хтосьці не хоча бегаць, біць і страляць у людзей, можа навучыцца эфектыўна абараняцца. Абаронны хакатон – сустрэча інжынераў, студэнтаў і распрацоўнікаў, якія спрабуюць прыдумаць рашэнні для сучаснай вайны. Галоўная тэма хакатону, што адбыўся ў Польшчы – абарона ад FPV-дронаў. Гэта невялікія беспілотнікі з камерай, якімі кіруюць аператары. Яны недарагія, але небяспечныя на полі бою. Мы падумалі, што зможам нешта зрабіць, выкарыстоўваючы наш досвед. Надзвычай танная сістэма кінетычнай абароны ад дронаў. Аўтаномная турэль, якая страляе дробнымі сталёвымі шарыкамі для нейтралізацыі дронаў на адлегласці да 50 метраў. Паводле распрацоўнікаў, пры дастатковым фінансаванні сістэму можна падрыхтаваць да рэальнага выкарыстання цягам 6 месяцаў. Мэта падобных хакатонаў не проста абмяркоўваць ідэі, а ствараць за кароткі час рэальныя рашэнні, якія працуюць. Тэхналогіі развіваюцца хутчэй, чым вайсковыя структуры паспяваюць адаптавацца, таму цывільныя дапамагаюць. На наступных выходных у Польшчы адбудзецца чарговая сустрэча тых, хто думае пра бяспеку ў будучыні. Заўтра міжнародны дзень аптыміста. У глыбіні душы мы ўсе аптымісты, бо верым, наперадзе найлепшы час. І няхай так станецца. З вами была Вольга Старасціна. Да сустрэчы ў эфіры і з верай у лепшыя навіны.